Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ, я Владимир Здаравец. У эфіры навіны, час мясцовы, сёння ў выпуску. Разам з дзецьмі Міністэрства замежных спраў Беларусі сумесна з замежнымі дыпламатычнымі місіямі правяло дабрачынную акцыю. Заваявалі сярэбраныя медалі, а ў наступным сезоне будзем імкнуцца да золата. Старшыня аблвыканкама павіншаваў зборную Мінскай вобласці па хакеі з паспяховым сезонам. На канікулы ў школу. Як бавяць вольны час дзеці ў школьных лагерах. Разам з дзецьмі Міністэрства замежных спраў Беларусі сумесна з замежнымі дыпламатычнымі місіямі правяло дабрачынную акцыю. Яна прымеркавана да Міжнароднага дня абароны дзяцей і прайшла ў Беларусі ўжо ў 4-й раз. Удзел у марафоне дабра прынялі пасольствы, ганаровыя консульствы, прадстаўніцтвы міжнародных арганізацый, міжнародны жаночы клуб. Дыпламаты падрыхтавалі падарункі для выхаванцаў сталічнага дзіцячага дома нумар 3, чэрвеньскага дома-інтэрната для дзяцей-інвалідаў, а таксама для дзяцей з маладзечнай, якія вучацца ў спецыяльнай школе-інтэрнаце для дзяцей з парушэннямі зроку. Кожны выхаванец папярэдне написал, что марыць атрымаць у подарунок. Сотрудники Министерства иностранных дел говорят, что нам было очень приятно исполнять желания ваших детей. Мы сами погружаемся в мир детства. Всегда очень откликается это мероприятие в сердце каждого сотрудника Министерства иностранных дел и посольства. Но еще для наших детей посольства организовывают различные мероприятия, где ребята погружаются в субкультуру этих стран, готовят сладости, например, Вьетнам, Китай. Где еще наши дети могут попробовать национальные сладости? Усе жаданні былі выкананы, і доўгачаканыя падарункі, цацкі, лялькі, самакаты знайшлі сваіх уладальнікаў. Усмешкі, захапленне і шчырая радасць. Выхаванцы школы-інтэрната актыўна дзяліліся сваімі эмоцыямі. Дарэчы, сувенір адправіўся і ў Міністэрства замежных спраў. Вучні ўручылі яго загадчыку сектара аператыўнай інфармацыі Александры Шкода. Для нас было самое главное, чтобы подарки были не только нужными, но и действительно вызывали улыбку и радость у деток. Поэтому мы, конечно же, обратились в администрации детских домов, с которыми мы сотрудничаем, попросили список тех пожеланий, которые есть у ребят. Поэтому перечень достаточно разнообразен. Здесь и игрушки, и какие-то полезные развивающие вещи, и одежда, и что-то для досуга, и телевизор, и ноутбуки. Поэтому список большой, надеюсь, каждый найдет для себя что-то и полезное, и приятное. За 2023 год супрацоўнікамі аддзела барацьбы з эканамічнай злачыннасцю маладзечанскага РАУС выяўлена 12 карупцыйных злачынстваў, якія пацягнулі за сабой крымінальную адказнасць, у тым ліку з пазбаўленнем волі. Найбольш значнымі былі крадзеж фінансавых сродкаў галоўным бухгалтарам і вядучым эканамістам прадпрыемства паліўна-энергетычнай сферы на сумы звыш 60 і 150 тысяч рублёў і атрыманне хабару ў суме 21 тысячы рублёў намеснікам дырэктара аднаго з гарадскіх прадпрыемстваў за станоўчае рашэнне пытанняў, якія ўваходзілі ў яго кампетэнцыю. Першы квартал бягучага года пачаўся з узбуджэння 7 крымінальных спраў карупцыйнага накірунку. Таксама сёлета праваахоўнікі выявілі 4 факты давання хабару службовым асобам, за што яны былі прыцягнуты да крымінальнай адказнасці. Крымінальная справа з-за батончыка халвы. Прадавец супермаркета па відэакамерах заўважыла, як грамадзянін паклаў у кішэню прадукцыю, не разлічыўшыся за яе. Жанчына зрабіла заўвагу, але нецвярозы жыхар Маладзечна ударыў касіра па твары пліткай халвы. Затым пад гарачую руку яму трапілася пенсіянерка ў чарзе, якая была незадаволена паводзінамі наведвальніка. Мужчына не вытрымаў другой заўвагі ў свой адрас і спрабаваў выкруціць руку пажылой жанчыне, але касір націснула кнопку трывожнага званка. У адносінах гараджаніна ўзбуджана крымінальная справа за хуліганства. Пад пільнай увагай вадзіцелі. У мэтах папярэджання дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам маршрутных мікрааўтобусаў, а таксама прафілактыкі парушэнняў, якія адбываюцца з удзелам кіроўцаў такога транспарту, аддзел Дзяржаўтаінспекцыі Маладзечна праводзіць прафілактычныя мерапрыемства ў адносінах перавозчыкаў пасажыраў рэгулярных маршрутаў.
За парушэнне правіл перавозкі грамадзян згодна заканадаўства ў адносінах кіроўцы накладваецца штраф у памеры да 4 базавых велічынь. За паўторнае аналагічнае правапарушэнне ад 2 да 8 базавых. Супрацоўнікі ДАІ штодзённа ажыццяўляюць кантроль за дарожным рухам, выкананнем вадзіцелямі мікрааўтобусаў правіл дарожнага руху і перавозкі пасажыраў. Таксама ў полі зроку інспектараў і кіраўнікі суб'ектаў гаспадарання, якія парушаюць устаноўлены парадак выпуску вадзіцеляў на маршруты ці дапусцілі тэхнічна няспраўны транспорт да перавозак людзей. Акцыя ў раёне будзе працягвацца да 19 чэрвеня. Старшыня аблвыканкама Александр Турчин павіншаваў зборную Мінскай вобласці па хакеі з паспяховым сезонам. Каманда стала фіналістам рэспубліканскіх спаборніцтваў сярод аматарскіх каманд на прызы прэзідэнцкага спартыўнага клуба. Нагадаем, у першым матчы фінальнай серыі перамогу з лікам 5-2 атрымала каманда кіраўніка дзяржавы. Гульня ў адказ атрымалася напружанай і непрадказальнай. На лёдзе разгарнулася сапраўдная бітва за перамогу. Аднак каманда Мінскай вобласці уступіла дружыне прэзідэнта з лікам 8-10. На думку спецыялістаў і балельшчыкаў, хакеісты сталічнага рэгіёна ў гэтым турніры паказалі і майстэрства, і характар, а таму іх гульня заслужила самой высокой адзнакі. Настроение на самом деле замечательное, потому что даже это не мои оценки, по оценкам болельщиков, такой финальной игры, которая была в текущем сезоне, в текущем году, ее давно не было. Такая масса удовольствия сегодня. И в очередной раз это доказывает о том, что вот этот турнир, любительский турнир, показывает о том, что не всегда в спорте деньги или бюджеты решают все. А на самом деле, когда есть мотивация, есть заинтересованность, высочайшего класса хоккей, сумасшедшая интрига, эмоции, поэтому это все есть, и поверьте, это фактически все просто без денег. Люди играют в свое удовольствие, за что мы им благодарны, вот за такой хоккей, который нам нравится. Па традыцыі хакеістаў ушаноўвалі ў цэнтры экалагічнага турызму Станькава. Сюды спартсмены прыязджаюць разам са сваімі сем'ямі, каб правесці дзень у нефармальнай абстаноўцы. Александр Турчин уручыў камандзе сертыфікат на 20 000 рублёў, а трэнер зборнай Сергей Рыбакоў падарыў старшыні аблвыканкама хакейныя пальчаткі і медаль. Цёплыя словы гучалі ад капітана і ігракоў хакейнай дружыны, іх сем'яў. Каманда падзякавала абласному выканаўчаму камітэту за падтрымку. Кіраўнік сталічнай вобласці Александр Турчин – адданы болельшчык нашай каманды. Домашние матчи я стараюсь не пропускать ни одного, поэтому я благодарен нашим болельщикам, которые сегодня все домашние матчи нашей команды проходят при полных трибунах и на встречах с командами на выезде в других регионах наши болельщики ездят. Ну и, безусловно, встреча с командой президента – это особая встреча, у нас особое взаимоотношение с командой уже на протяжении ряда лет. Но, тем не менее, мне кажется, наше принципиальное соперничество идет на пользу всем, особенно болельщикам. На канікулы ў школу. Калі выпускнікі 9 і 11 класаў у пачатку лета спяшаюцца ў родную альма-матэр на экзамены, то вучні малодшых узростаў на адпачынак. Тэму працягне наш карэспандэнт. У дзень абароны дзяцей 1 чэрвеня адкрыў свае дзверы для выхаванцаў 6-й гімназіі аздараўленчы лагер «Фантазёр». Летнія канікулы ў вучняў пачаліся з конкурсу малюнкаў на асфальце і салодкіх прызоў. І кожны дзень для фантазёраў распісаны па хвілінах. Засумаваць выхавацелі не даюць нікому. Напрыклад, многія з дзяцей упершыню ў лагеры пазнаёміліся з новымі відамі мастацтва. Дапамагае ім педагог з узорнай студыі «Народныя крыніцы» з маладзіка. За пару дзён школьнікі асвоілі асновы выцінанкі і з задовольнением выразают разные сувениры с паперы. Я с 1 класса хожу в лагерь, и мне нравится тут проводить время, можно с друзьями, общаться тут можно. Мы в разные места ходим. Мы ходим на улицу гулять, и когда нагуляемся, то приходим в столовку, и нас кормят вкусно. Станоўчыя эмоцыі выклікаюць у дзяцей усіх узростаў спартыўныя спаборніцтвы і гульні. На школьным стадыёне занятак знойдзецца ўсім. Актыўны адпачынак з выкарыстаннем фізічных практыкаванняў, вясёлых эстафет і рухомых гульняў з'яўляецца адным з асноўных накірункаў дзейнасці лагера. Спартыўныя мерапрыемствы садзейнічаюць выхаванню пачуцця калектывізму, ўзаемадапамогі і ўвагі. А галоўнае, дзеці забываюць пра такі від баўлення часу, як прагляд гаджетаў. Я занимаюсь у нас в школе секции по футболу. Мы каждый день в лагере ходим на школьный стадион и играем в футбол, баскетбол, волейбол
И я выиграю почти на всех соревнованиях. И мы обыграли второй отряд. 18 дзён доўжыцца змена ў фантазёры. Кожны дзень новае мерапрыемства. Экскурсіі ў розныя установы горада, заняткі па асновах праграміравання ў асяроддзі скрэч, інтэлектуальныя віктарыны, казачныя эстафеты, сустрэчы з любімымі героямі казак і мультфільмаў, сюрпрызы ў творчых майстэрнях. Усяго не пералічыць. Таму і не дзіўна, што ў лагер з задавальненнем штогод записываются нават падлеткі. В нашем лагере «Фантазер» дети проводят время здорово, эффективно, с пользой. Каждый день является тематическим. Все дети приносят родителям море эмоций и рассказов о прожитом дне. А неуверенные ребята приходят 1 сентября с новыми друзьями. Арганізаваны ў 6-й гімназіі таксама лагер працы і адпачынку. Школьнікі добраўпарадкоўваюць тэрыторыю і дапамагаюць дарослым рыхтаваць установу да новага навучальнага года. Канікулы, нават самыя вялікія, заўсёды прылятаюць непрыкмет. Алла Маркелова, Алексей Андраевский, МКТБ. 14 і 15 чэрвеня сустракае гасцей 23-й нацыянальны фестываль беларускай песні і паэзіі «Маладзечна 2024». Арганізатары запланавалі больш за 60 мерапрыемстваў, якія прадэманструюць музычную і літаратурную спадчыну беларусаў, а таксама дасягненні ў прафесійным мастацтве і аматарскай творчасці. І хаця асноўныя мерапрыемствы пройдуць у пятніцу і суботу, стартуе музычна-паэтычны форум ужо 11 чэрвеня. Па традыцыі ўдзел прымае Мінскі абласны краязнаўчы музей. У нас открываются сразу 2 выставки. Например, 14 июня мы ждем в 15:00 всех гостей на открытие выставки «Два музея, два юбилея». Это совместный проект с музеем Янки Купалы. Мы празднуем 80-летие музея Янки Купалы и 65-летие нашего Минского областного краеведческого музея. А вот 15 мы ждем всех в 13:00 на открытие выставки «Через все прошли и победили». Это выставка в рамках 80-летия освобождения Минской области от немецко-фашистских захватчиков. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакте, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вами развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.